Ведаеце, зорныя войны эпізод 9 Skywalker Восход гэта найгоршы эпізод па зорным войнам. Дзякую за ўвагу, подписывайтесь на наше відэа і да наступных сустрэч. Але калі сур'ёзна, то так, я ведаю, што мяне не было на гэтым канале некаторы час, але аб гэтым потым. Я проста падумаў, што гэта неяк неправільна, што я не зрабіў ніякага увогуле відэа пра 8 эпізод, калі ён выйшаў, хаця я заўсёды рабіў відэа, агляды, што заўгодна пра зорныя войны на нашым канале. Таму гэта не зусім агляд на 9 эпізод. У мяне зараз няма увогуле ніякага прыгатаванага сцэнарая, нават плана. Таму не здзіўляйцеся, калі гэта відэа будзе проста нейкай незвязанай лухтой, і калі тут будзе занадта шмат склеек, я не хацеў. Я бы проста хацеў зрабіць такую відэарэакцыю на тое, у прынцыпе, як выглядае падыход Дыснея да стварэння новых зорных войнаў. Ну і так, пагаварыць таксама пра апошнія фільмы, а ў прыватнасці Skywalker Восход. Блин, такая тупая назва. І ведаеце, у гонар гэтай паразы ў нейкім сэнсе франшызы «Зорныя войны» я вырашыў, што ў гэтым відэа я буду піць гарбату з такога вельмі сімвалічнага кубачку. Ну і ў канцы відэа я пастараюся патлумачыць, што ўвогуле адбываецца з нашым каналам. І, магчыма, нават закрану некаторыя тэмы, якія мы даўно не абмяркоўвалі. Gravity Falls. Таму раю даглядзець да канца. Ну, альбо ў любым выпадку можете проста праматаць наперад. Карацей, з чаго бы пачаць? Ведаеце, я ніколі не думаў, што ў каго-небудзь атрымаецца зрабіць эпізод па зорным войнам горшы за першы эпізод, за прывідную пагрозу. Але ў выніку Дысней паказалі, што няма нічога немагчымага. Я памятаю, як я у нейкім сэнсе, ну, канешне, я вельмі здзівіўся, у нейкім сэнсе абрадаваўся, калі даведаўся пра тое, што будуць 7, 8, 9 эпізод, што Лукас аддаў гэта стварэнне Дыснею, таму што я думаў, што нарэшце будзе нешта новае па зорным войнам, яны будуць ствараць нейкі працяг, і я быў рады, што будзе жыць франшыза далей, таму што я вельмі любіў эту франшызу. Аднак ужо пасля 7-го эпізоду можна было зразумець, што нешта тут не так. Мяне проста не перастае здзіўляць такі адзін важны факт, што Голливуд, а ў прыватнасці Дысней, это такая магутная, усімагчымая, багатая карпарацыя, якая можа проста па шчылчку пальцаў зрабіць все, што спатрэбіцца для здымкаў фільма. То бок могуць наняць всіх людзей, все лакацыі. Яны могуць зрабіць абсалютна што заўгодна, калі ім это спатрэбіцца. Але калі ў цябе няма загадзя прадуманага, вызначанага, крутога сцэнару, сюжэту, ідэі, як усё гэта будзе развівацца, выглядаць, калі няма так званай візіі, то ўсё гэта проста не мае, в прынцыпе, ніякага значэння. А ў выпадку з новай трылогіі гэта выглядае так, як быццам людзі атрымалі нейкую такую, ведаеце, суперсілу, з якой яны проста не ведалі, што рабіць. Ім проста хацелася яе атрымаць, каб атрымаць выгады, але якой яны не ўмелі карыстацца. А гэты 9-й эпізод, ён проста ідэальна падсумоўвае тое і даказвае тое, якой разгубленасці былі ўсе гэтыя людзі, калі яны атрымалі гэту суперсілу і не ведалі, што далей, як далей карыстацца, не ведалі, што далей з ёй рабіць. Ведаеце, у мяне падчас прагляду 9-х эпізодаў было такое ўражанне, што нехта там вырашыў з аўтараў фільма прыкальнуцца і зрабіць такі чэлендж сцэнарыстаў. То есть адзін сцэнарыст прыходзіць, сядае, піша там, допустим, першую частку фільма, сыходзіць, замест яго прыходзіць іншы абсалютна рандомны сцэнарыст, чытае тое, што напісаў сцэнарыст да яго, думае, што з гэтага зрабіць далей, пачынае пісаць то далей, сыходзіць і так далей, і так далей. Таму што гэта выглядала так, як быццам яны мянялі сцэнарыстаў кожны, не ведаю, 5 хвілін. Сур'ёзна, чаму, напрыклад, тады, калі Рэй як быццам бы забіла Чубаку, чаму трэба было яго вяртаць жывую? Альбо, напрыклад, чаму трэба было рабіць гэты драматычны момант з тым, як Сі-3PO развітваецца з персанажамі, таму што яму зараз сатруць памяць, каб потым бліжэй да канца фільма яму памяць то вярнулі. Па-першае, увогуле, это все выглядала вельмі хутка. Я не ведаю, як вы, я просто не мог сканцэнтравацца і зразумець, што адбываецца ў гэтым фільме. Я зараз не магу сказаць, што гэта было, таму што это просто як быццам рандомнае накідванне экшн-сцэнаў, як быццам рандомнае накідванне просто выдуманых, на хаду прыдуманых сюжэтных ідэй, якія дагэтуль у лору зорных войнаў ніколі не ўзгадваліся, просто дзеля таго, каб хоць неяк там выраўняць всю эту гісторыю, якая павінна прыйсці да нейкага канца. Карацей, мне здаецца, што ўсіх гэтых праблемаў можна было бы пазбегнуць, калі бы ва ўсёй трылогіі быў бы адзін
нават не рэжысёр, а хутчэй адзін сцэнарыст альбо той кіроўца, які ведае, што трэба рабіць з этой трылогіі. Таму што, мне здаецца, там увогуле ніхто паняцця не меў, што далей рабіць. Відавочна, што ў 7-м эпізодзе Абрамс зрабіў адно, у 8-м эпізодзе прыйшоў Джонсон і зрабіў абсалютна іншае. Аднак гэтыя все рашэнні, якія прыняў Райан Джонсон у сваім фільме, не спадабаліся большасці, і з-за гэтага Дысней зразумеў адразу, падумаў, што, напэўна, гэта было кепскім рашэннем браць Райана Джонсона на рэжысёрскае крэсла. Давайте вернем таго рэжысёра, які зрабіў все так, як спадабалася фанатам Абрамса, і хай ён все навядзе парадак. Але што, як бы, Абрамс мог ужо зрабіць пасля гэтага? Што, як бы, каго не наймае, і тут, мне здаецца, ўжо пасля 8-го эпізоду было вельмі складана прыняць нешта, што было бы неяк адэкватным. І ў выніку мы атрымалі Палпаціна, які страляе сваёй маланкай і забівае самога сябе, а Рэй і Кайла Рен, аказваецца, гэта нейкі сілавы дуэт. То бок, што мы маем у прынцыпе агулам? Аб чым была новая трылогія? Я не ведаю. Напишите ў каментарах, тому што я чорт возьми, я не ведаю, аб чым былі гэтыя 3 фільмы. Як бы яны не несуць ніякай сцэнарнай, сюжэтнай, гістарычнай патрэбы да ўсіх тых 6 эпізодаў, якія ўжо існавалі. Калі так задумацца, гэтыя фільмы, яны, па сутнасці, руйнуюць все тое, што было зроблена папярэднімі фільмамі. Самі паглядзіце, апошні фільм, ён як быццам абессэнсоўвае ўсё тое, што зрабіў Энакін, што зрабіў Дарт Вейдер. То бок, ён жа быў абраным, і ён быў chosen one, і ў выніку ён забіў Палпаціна, восстанавіў баланс сілы, але 9-й эпізод кажа, што ён не забіў Палпаціна, і паводле 9-х эпізоду Палпацін все яшчэ жывы і спакойна там прапрацоўваў свае планы, рабіў все гэтыя арміі касмалётаў, у сэнсе стар-дестройераў, якія невядома адкуль яны маглі ўзяцца, адкуль маглі людзі ўзяцца на ўсё гэта, як аб этом не ведаў першы орден. Ну, это окей, это дакопы мы пакінем фанатам. Я хачу дакапацца менавіта да сцэнарнай дзіры ўсё гэтай новай трылогіі. То бок, Лукас хацеў зрабіць фільмы пра Энакіна і пра тое, як чалавек можа вярнуцца там з кепскага, злога дарксайду да светлага боку. І мне насамрэч вельмі падабаецца вся гэта метафора зорных войнаў з цёмным бокам і светлым бокам сілы. Кожны можа ўспрымаць па-свойму, там для кагосьці гэта могуць быць, не ведаю, там наркотыкі, залежнасці альбо проста спакусы. І Лукас хацеў як бы паказаць, што нават самыя згубленыя людзі ва ўсіх гэтых кепскіх рэчах, яны могуць яшчэ у выніку вярнуцца на светлы бок і могуць зрабіць нейкія яшчэ добрыя рэчы. А што нам паказвае новая трылогія? Што у выніку гэтыя добрыя рэчы, якія зрабіў Энакін, не маюць ніякага значэння, таму што Палпацін у выніку выжыў, і нам нават не тлумачыць, як ён выжыў, нам проста даюць свабоду для размышлення. Разважайце, як хочаце, думайце, што хочаце, нам все роўна, рабіце свае здагадкі. Ну, цудоўна. Гэта проста... Я не разумею, як можна было дакаціцца да такога, што акрамя таго, што вы не можаце зрабіць нармальныя фільмы самі, вы яшчэ і неяк задзяваеце і руйнуеце папярэднія фільмы. Насамрэч, быў бы я зараз у якім-небудзь Галівудзе, я бы хацеў стварыць які-небудзь пратэст супраць менавіта Кэтлін Кеннеді. Калі вы не ведаеце, гэта жанчына, якая насамрэч вельмі важная асоба ў Галівудзе, яна сябар там і Спілберга, і Лукаса, і была вельмі важнай асобай, важным прадзюсарам у тыя залатыя часы, калі блокбастері пачалі развівацца і захапляць свет. І менавіта яна з'яўляецца той асобай, каму Лукас даверыў сваю студыю Lucasfilm. Яна з'яўляецца зараз дырэктарам Lucasfilm, і ў прынцыпе яна і ёсць тая, хто адказная за кірунак, у якім развіваецца франшыза. Яна наймае рэжысёраў, яна наймае сцэнарыстаў, яна кажа, што ёй там падабаецца, што не падабаецца, што трэба перазняць, яна можа каго заўгодна звольніць, яна менавіта адказная за все тыя звальненні рэжысёраў у спін-оффах па зорным войнам. Мяне насамрэч часам яна вельмі напружвае, у тым сэнсе яна выглядае як нейкая такая схаваная зладзейка, вішаць з нейкай такой сваёй усмешкай, хітрым такім позіркам, як быццам яна, не ведаю, мае там нейкія свае палпацінаўскія планы
Палпацінаўскія планы, зразумелі адсылку, так? Яна часам выглядае так, як быццам у гэтым галаве планы захапіць усе студыі Галівуда і мець іх пад сваім кантролем. І тое, як яна кіруе гэтай суперсілай, пра якую я казаў, пад назвай «Зорныя войны», гэта просто смешна. Насамрэч, гэта сумна і смешна. 9-й эпізод — это просто вось ідэальнае адлюстраванне таго, як усё там у іх працуе. І так, чаму я ўсё ж такі лічу, што прыквелы лепш за новую трылогію сіквелаў? Магчыма так, Лукас даказаў прыквеламі, што ён не самы таленавіты сцэнарыст, не самы таленавіты рэжысёр, але так ці інакш, прыквелы гэта было штосьці новае для «Зорных войнаў». Гэта быў абсолютно новая гісторыя, абсолютно новы падыход, в прынцыпе, новы настрой, новая атмасфера. Мне здаецца, што на той час, калі ўжо былі знятыя гэтыя арыгінальныя 3 фільмы, Лукасу ўжо проста не трэба было хвалявацца да канца жыцця пра ягоныя грашовыя фінансавыя справы, таму што разам з усім мерчэндайзам яго хапала, напэўна, там на некалькі пакаленняў грошай. І мне здаецца, ён зняў гэта, таму што ён зняў прыквелы, таму што яму проста хацелася завяршыць сваю гісторыю, якая ўжо была да гэтага напісаная, якая існавала загадзя, якую ён хацеў напісаць, якую ён хацеў стварыць, але, як ён сам казаў, не хапала, не было дастаткова развітых эфектаў, і тэхналогіі былі недастаткова развіты для таго, каб зняць гэтыя фільмы. І, канешне, я лічу, што быў фактар таго, што ён атрымае шмат грошай, але мне здаецца, што першую чаргу яго хвалявала менавіта заканчэнне гэтай гісторыі Энакіна Скайуокера, якую ён пачаў. Ён хацеў завяршыць менавіта сагу Скайуокера, якую цяпер так называюць пафасна аўтары новай трылогіі. І Лукас тады не пабаяўся стварыць прыквелы менавіта так, як ён хацеў, менавіта у сваёй дзіўнай і далёка, напэўна, не самай добрай для фанатаў, з фанацкага пункту гледжання візіі, сваім гледжаннем, сваім бачаннем. Ён хацеў зрабіць такімі, як ён іх бачыў, і ён іх зрабіў, нягледзячы на ўвесь той хейт, на ўсё тое незадавальненне і нават агрэсіўнае стаўленне публікі да гэтых фільмаў. То бок пасля «Прывіднай пагрозы» ён ужо зразумеў, што фанатам гэта не падабаецца. Ён мог прыняць нейкае рашэнне, пачаць пісаць альбо, не ведаю, наняць іншых сцэнарыстаў, наняць іншых рэжысёраў, пачаць проста рабіць астатнія 2 фільмы па-іншаму, але не, ён гэтага не зрабіў. Ён проста взяў, пайшоў па той жа самай дарозе, якую ён прыняў пры стварэнні першага эпізоду, і так і зрабіў гэтыя прыквелы, так як ён хацеў это, так як ён это бачыў. І гэта, па-мому, вельмі смелае і рызыкоўнае рашэнне. Ну і таксама, акрамя гэтага, ён працягваў сваю традыцыю рабіць нешта новае для кінематографа з пункту гледжання спецыяльных эфектаў, бо тады якраз «Зорныя войны» прыквелаўскія, яны проста білі рэкорды па колькасці эфектаў CGI, які тады не настолькі быў развіты у 99-м, там, альбо яшчэ раней, калі пачыналася здымаць «Прывідная пагроза». А што зрабілі Дысней? Яны ніяк не рызыкавалі, яны, па-першае, не стварылі нічога новага, яны адмовіліся ад любой нейкай рызыкі, ад нейкіх смелых рашэнняў, яны проста взялі і як бы пралічылі, што менавіта патрэбна фанатам, што фанатам не падабаецца, што ім падабаецца. І менавіта таму я лічу, што прыквелы, яны больш вартыя свайго існавання ўвогуле ў гісторыі кінематографа, чым новая трылогія, таму што па ёй відавочна, што яны спрабавалі зрабіць тое, што было ў 70-е, 80-е, і хацелі на гэтым выйграць грошы. Канечне, выйгралі на гэтым грошы. Але я лічу, што гэта абсалютна танны і слабы, несмелы, труслівы падыход да стварэння кіно, таму што, то бок, зноў жа, тое, аб чым я казаў у самым пачатку, галоўная праблема, галоўны крызіс Дыснея, альбо проста ўвогуле Галівуда сёння — гэта не адсутнасць нейкіх таленавітых рэжысёраў, альбо актораў, альбо аніматараў, а менавіта адсутнасць ідэй, новых арыгінальных ідэй. Як ні круці, ты ўжо не зможаш проста паўтарыць, як бы ты ні стараўся, таго ўражання, таго эфекту, які зрабіў першы, то есть 4-й эпізод «Новая надзея», тыя «Зорныя войны» 77-го году, якія яны зрабілі. Я якраз недавно глядзеў нейкае відэа з касеты VHS, знятае ў кінатэатры на нейкай там прэм'еры альбо другім паказе «Зорных войнаў», якая там была рэакцыя людзей. І гэта проста непаўторна, гэта такі быў шок для людзей. Гэта было такі рэвалюцыйны фільм, які проста забіўся ў памяці і ў сэрцах людзей. І спрабаваць гэта паўтарыць
Это настолькі бессэнсоўна. Вы ніколі не зможаце атрымаць, ніколі не зможаце паўтарыць тыя ж зорныя войны, вы ніколі не зможаце зрабіць тую ж самую трылогію назад у будучыню. Ты не зможаш паўтарыць матрыцу. І я лічу, што трэба проста рухацца наперад, трэба рабіць новыя, ствараць новыя ідэі, думаць далей, што можна цікавага зрабіць, таму што ідэі для кінематографа безмежныя. Вы можете яшчэ прыдумаць проста бясконцую колькасць ідэй, бясконцую колькасць новых сюжэтаў, новых герояў, новых нават жанраў, што ж там. А спрабаваць паўтарыць тое, што калісьці всім так спадабалася і захрасла ў сэрцах, это не самы лепшы варыянт менавіта з пункту гледжання артыстычнасці, з пункту гледжання мастацтва, з пункту гледжання проста кінематографа. Таму я спадзяюся, што новая трылогія ў нейкім сэнсе будзе такім урокам для Галівуду. Хаця ладно, каго я падману? Яны ўсё роўна будуць працягваць рабіць гэтыя рэмейкі, сіквелы і гэтак далей. Якія бы я аргументы не прыводзіў, это ўсё роўна прыносіць вельмі шмат грошай. І людзі ўсё роўна будуць працягваць на гэта хадзіць. Я лічу, што нам проста трэба пакінуць у сэрцы гэтыя старыя нашыя любімыя фільмы. І гэтыя все 6 фільмаў, альбо для каго-нибудь 3 фільмы. І пакінуць іх назаўжды ў сваёй памяці, як нешта цудоўнае, як там успаміны з дзяцінства. І зрабіць выгляд, што гэтых новых фільмаў проста не было. І так будзе здорово. Але так ці інакш, у гэтым відэа я проста хацеў паразважаць на тэму таго, як усё можа залежыць проста ад менавіта бачання нейкага аднаго чалавека, нейкага аднаго артыста. І калі гэтага бачання няма, што можа адбыцца? Можа адбыцца трылогія сіквелаў. Як я заўсёды кажу, пішыце ў каментарах, што вы думаеце наконт новых фільмаў і ці згодны вы ўвогуле з тым, што я сказаў. Ну і так, тое, аб чым я гаварыў у пачатку наконт нашага каналу. Тое, што сказаў Ілья ў сваім відэа пра лепшыя альбомы, метал-альбомы 10-х, як бы не зусім всё так, нам не проста ля ноты рабіць відэа. Я, шчыра кажучы, калі б не Ілья, то, напэўна, я б уже некалькі разоў зачыніў гэты канал, таму што я думаў сказаць хоць нешта вам на развітанне, патлумачыць, што чаму мы больш не робім відэа. І як бы асноўная прычына, чаму мы сталі іх менш рабіць, таму што ў нас абсалютна знікла любая падтрымка. То бок нас раней публікавала Мая краіна Беларусь, якая была, па сутнасці, асноўнай крыніцай нашых праглядаў. І таксама Мова на новае, чамусьці там яны перасталі, я так і не зразумеў, чаму яны не падтлумачылі, перасталі, карацей, нас падтрымліваць, перасталі нас публікаваць, і вельмі цяжка знайсці каго-нибудь іншага, хто бы мог прабіваць нашыя відэа ў людзі. А калі нас глядзіць там літаральна 100 альбо 150 нейкіх праглядаў на відэа, то гэта вельмі проста дэматывуе, таму што я зараз зрабіў гэты фармат. Я не ведаю, скажыце, калі вам зусім это не падабаецца, больш так ніколі не буду, але я зрабіў гэты фармат без сцэнара, без нейкай падрыхтоўкі, проста таму што так хутчэй. Калі мы раней пісалі сцэнар, мантавалі кожнае там слова, знаходзілі нейкія відэа для гэтага, это займала вельмі шмат часу, вельмі шмат сілаў, і калі ты проста потым выкладаеш гэта, а у цябе атрымоўваецца там пару десяткаў праглядаў, то это проста смешна. Табе, у мяне ёсць іншыя справы, на якія хацелася б траціць час, чым на гэта. І канешне, мне падабаецца рабіць відэа, і каб быў нейкі беларускі контент на ютубе, але праз гэты час, пакуль нас не было, не ведаю, год, то я так не заўважыў, што з'явілася насамрэч вельмі шмат беларускамоўных каналаў. І нехта там пісаў пра нейкі збор беларускіх каналаў ад, здаецца, беларускага шляхціча? Нейкага шляхціча. Прабачце, калі я неправільна назваў назву канала. Я нічога пра гэта не ведаю. Насамрэч, мы толькі радыя будзем да нейкага там супрацоўніцтва, да нейкага сумеснага піару, але я, зноў жа, я не магу нічога абяцаць, не магу нічога гарантаваць, што мы будзем рабіць нейкія відэа, таму што проста у мяне ёсць іншыя справы. Але пакідаць вас без відэа пра зорныя войны, калі завяршылася гэта сага, я не мог, таму я зрабіў гэта відэа. Але таксама я хацеў сказаць асабістае дзякуй тым нашым падпісантам, якія нас глядзяць, якія чакаюць нашае відэа і якія часам нават нам пішуць. Ваш фідбэк насамрэч з'яўляецца адной з асноўных крыніц нашага натхнення і прычын, чаму мы робім відэа. Ну і так, калі вы хочаце, каб мы далей працягвалі рабіць відэа, то, напэўна, падпісвайцеся, ставце лайкі. Ну і так, да сустрэчы. І хай сіла заўжды будзе з вамі. Gravity Falls. Я літаральна забыў пра гэта. Карацей, мы пераклалі 5 эпізодаў.
адзін ужо ёсць, я пакінуў, калі што, спасылку на яго ў апісанні да відэа. Гэта той самы першы эпізод, які мы ўжо апублікавалі. Ёсць яшчэ 4, часткова агучаныя, застаецца іх толькі зміксаваць. І я думаю, што мы гэта зробім, мы іх даміксуем, агучым, дзе трэба, і выпусцім. Я не буду казаць, калі, я паняцця не маю, калі гэта будзе, таму што я збіраўся зрабіць это летам, альбо яшчэ раней. Насамрэч вельмі шкада, таму што што мы згубілі тую падтрымку ад Нацыянальнага музея літаратуры. Ну, але так ці інакш, я думаю, што мы рана ці позна выпусцім гэтыя эпізоды. Лепш не чакайце, але я думаю, што рана ці позна яны выйдуць. 5 эпізодаў, прыгожая лічба, і на гэта, напэўна, скончым. Не чакайце іх, я не ведаю, калі гэта будзе, але так, 5 эпізодаў Gravity Falls, яны будуць рана ці позна, але не больш. Вось. Да побачення.